Жывыя радкі пра вайну. Захаваем гістарычную памяць разам, каб гэтага не паўтарылася. Кожны з нас памятай. Чым сустрэла мяне мая вуліца, як я выходзіў. Мы жылі з ёй у згодзе, былі з ёй амаль што сябрамі, шырыню, даўжыню яе ўласнымі змерыў нагамі. Крокі, учуўшы мае, адгукнулася рэхам знаёма, запрашаючы ў восьмы пад'езд камунальнага дома. Не кватэра, аганькі мірна ў вокнах гараць, як калісьці, а агню языкі ліжуць ліпы салодкае лісце. Гэта радкі з паэмы «Сцяг брыгады» народнага паэта Беларусі Аркадзя Куляшова. Падчас вайны Аркадзь Куляшоў працаваў ваенным карэспандэнтам, прымаў удзел у баях. Сэрца, вочы героя адмаўляюцца верыць у тое, што адбываецца вакол. З самалётаў не зводжу вачэй і не веру, няўжо самалёты. Проста з неба ляцяць на дзяцей, сеюць смерць кулямёты. Пісьменнік занатаваў уласныя ўражанні пра тое, як выглядаў Мінск на пачатку вайны, пад бамбёжкамі, у трывожным святле пажараў. І пазнаць я не мог роднай вуліцы, ліпы каштанаў. Рэха тысячы ног аглушыла мяне нечакана. Падхапіла мяне, маё гора, жаданні, трывогі і панесла за горад пабітаму шклу мае ногі. Ад імя жыхароў, наша вуліца Новамаскоўская, гавару, што з усімі пайшоў у чырвонае войскае. Гэты шэдэўр пра мужнасць савецкага салдата, пра тое, як чакае ратунку зняволеная зямля, стаў першай паэмай Аркадзя Куляшова пра вайну. Жывыя радкі пра вайну.